Лейтматывам творчага жыцця культработнікаў раёну, які, дарэчы, кожнага жыхара нашай краіны, стала важная дата – 80-годдзе вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Да чаканага свята прымеркавана шэраг маштабных і зусім невялічкіх праектаў ва ўсіх куточках і нашага раёну. А з прыходам вясны справа кіпіць штодня. На сённяшні дзень у раёне звыш 150 сельскіх населеных пунктаў, у якіх ладзяць сваю працу 14 клубных устаноў. 46 вёсак абслугоўвае аўтаклуб, якім кіруе Віталь Юр'евіч Аніська, метадыст па пазастацыянарнаму абслугоўванню вясковага насельніцтва дзяржаўнай установы культуры, Свіслацкі раённы цэнтр культуры і народнай творчасці. Напрыканцы красавіка быў зладжаны раённы семінар для загадчыкаў і спецыялістаў клубных устаноў, арганізацыі правядзення культурна-масавых мерапрыемстваў у маланаселеных і аддаленых вёсках, у які былі ўключаны і мерапрыемствы па патрыятычнаму выхоўванню насельніцтва. Семінар стаў вельмі добрай нагодай, каб падзяліцца вопытам, праехацца па раёну і далучыцца да добрага настрою вяскоўцаў. Быў вельмі насычаны, змястоўны і цікавы. Прыгожая квяцістая дарога вядзе нас у Новасёлкі, невялічкую вёсачку Новадворскага сельскага савета. Аўтаклуб спяшаецца на канцэрт выхаднога дня. Разам з Віталем Аніська няўрымслівыя ўдзельнікі мастацкай самадзейнасці Свіслацкага РДК і мы, удзельнікі семінару. Нас ужо чакаюць вясковыя жыхары, і хоць на вуліцы халаднавата, ніхто не расходзіцца. З задавальненнем слухаюць артыстаў ды прытанцоўваюць. Там горячим хлебом пахнет в доме нашем, и бежит куда-то под горой река, и дорогу гуси переходят ваш. Тридцять хвілін добрых песень, усмешак, пажаданняў, а ўжо размоў у вёсцы хопіць на год. А для артыстаў няма лепшай ўзнагароды, як апладысменты і кветкі ад гледачоў. Оно приходит к тем, кто верит, за стол садится, к тем, кто ждет. Оно за плечи обнимает того, кто сам мечтал о нем. Пусть говорят, так не бывает, стучится счастье в каждый дом.
душа, как яблоня, цвела. Пусть счастье в дом придет, долгожданное, и пусть любовь найдет вас желанная. Двери распахнет, не оглянется, а счастье в дом придет и останется. Пусть счастье в дом придет, долгожданное, и пусть любовь найдет вас желанная. Двери распахнет, не оглянется, а счастье в дом придет и останется. Пожадаўшы жыхарам прыгожай і утульнай вёскі Новасёлкі здароўя і дабрабыту, мы спяшаемся далей. Нас чакаюць студзеннікі. Жыхары студзенек актыўна спяшаліся на канцэрт. І вядома ж, асноўнае насельніцтва сталыя людзі, якія з'яўляюцца самымі удзячнымі гледачамі. Здравствуйте, здравствуйте, гости, грудью вещами забросьте. Здравствуйте, здравствуйте, здрасте. Падчас канцэрта сардэчна віншуем з 80-годдзем жыхара вёскі Ігнація Баніфацевіча Шастака. Дарэчы, з пачатку года ў раёне праходзіць такая прыемная акцыя для сталых людзей «Равеснікі вызвалення», прысвечаная 80-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Дорогой Игнатий Бонифатьевич, можно вас на минуточку к нам подойти? Поаплодируем этому замечательному человеку. Он же не выглядит на 80 лет, максимум 60, правда? Уважаемый Игнатий Бонифатьевич, мы поздравляем вас с замечательной датой. Желаем вам крепкого здоровья и еще долгих лет жизни. Всем крепкого здоровья, счастья, успехов, ну и мирного неба. Самое главное, мирного неба. Солнце небо согревает теплыней, и слонечник расцветает над землей. Ровно солнце на лепестках желтых слуг. Мне так вольно и счастливо только тут. Только тут земля спевает больше не день, что местечко паровая, то я день. До батьковского порога, до крыниц, до святых и стародавних камениц. А для счастья мне потребный родный край и родный дом. Богу сердце, солнце у небе и слонечник под окном. Хай смывая пыль
дорожный теплый дождь манить далеч нас чужая. Ты все ж я тримаюся за гэты милый путь. Мне так вольно и счастливо только тут. Золотистый мой слонечник над землей, дарит свету, дарит сердцу супокой. Покуль с раницы до ночи он цветет, ветер веет, солнце греет, жмель гудет. А для счастья мне потребный родный край и родный дом. Богу сердце, солнце в небе и слонечник под окном. Хай смывая пыл дорожный теплый дождь, манить далеч нас чужая. Ты все ж я тримаюся за гэты милый путь. Мне так вольно и счастливо только тут. Счастье мне потребный родный край и родный дом. Богу сердце, солнце в небе и слонечник под окном. Хай смывая пыл дорожный теплый дождь манить далеч нас чужая. Ты все ж я тримаюся за гэты милый путь. Мне так вольно и счастливо только тут. А пасля канцэрта накіроўваемся за ваколіцу, дзе месціцца брацкая магіла, каб узлажыць вянкі і кветкі і ўшанаваць памяць загінуўшых мінутай маўчання. Зноў у дарогу, зараз накіроўваемся ў вёску Сабалькі Ханявічскага сельскага савета, у партызанскі край. Нас гасцінна сустракаюць культработнікі Ханявіцкага сельскага клуба. Приехали в деревню Собольки. Когда началась Великая Отечественная война, в этой деревне была образована подпольная группа под руководством Викентия Викентьевича Янушка, которая впоследствии переросла в партизанский отряд имени Поддубного. В эту подпольную группу изначально входили жители не только деревни Собольки, но и близ лежащих деревень: Кукличи, Рудня, Залесский Бор, Новый Двор. За гостеприимство людей деревни, которые относились с пониманием
к партизанам. Эту деревню назвали партизанской гостиницей. Очень много жителей деревни были партизанскими связными. И работали, так сказать, на партизан целые семьи. Рискуя своей жизнью и жизнями своей семьи, многие жители пекли хлеб для партизан. Поэтому так и называли партизанская гостиница. В этой деревне проживает женщина, малолетний узник, Шаболик Нина Игнатьевна. Ей было 4 года, когда ее родителей фашисты угнали в Германию. Ну, подробнее, если поинтересуетесь, она расскажет вам. Сегодня Нина Игнатьевна празднует свой день рождения. Сколько ей? Ей сегодня исполнилось 83 года. Это очень боевая, энергичная, жизнерадостная женщина, у которой с детства судьба была нелегкой. Уже даже то, что она отправила в армию своего единственного сына, который почти 2 года воевал в Афганистане. Как она нам рассказывала, сколько я слез выплакала, сколько я вымолилась, и, слава Богу, она вымолила, что сын ее вернулся цел и невредим. Вот, ну, Таких вёсак, як Сабалькі, у Беларусі сотні. У Свіслацкім раёне не адзін дзесятак. Добраволя, задваранцы, куклічы, міхалкі, грынкі, празднікі, свянціца і многія іншыя, жыхары якіх не схілілі галовы перад ворагам, свята верылі ў перамогу і набліжалі пераможны дзень, як маглі. Прыгожы вясёлкавы двор Ніны Ігнацьеўны Шаболік ледзьве умясціў гасцей. Мы сардэчна віншавалі імянінніцу, дзяцінства якой прыйшлося на цяжкія ваенныя гады. поздравляем вас с вашим 83-м днем рождения. Крепкого-крепкого вам здоровья. Любви, заботы и уважения ваших детей, внуков, правнуков. Желаем вам всегда быть такой веселой, энергичной, такой красивой, стройненькой, творческой. Мы вас всегда ценим, любим и уважаем. Спасибо, девушка. Это вам. Мир вам, вашему дому. Быть сюда молодой, красивой. Молодцы. Здоровенько, самое главное. Пожалуйста. Вам на память от нас. Па дарозе ў Куклічы зноў спыняемся, каб палажыць кветкі да брацкай магілы савецкіх воінаў, якія загінулі ў ліпені 1944 года пры вызваленні раёну ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Помнік быў пастаўлены ў 1967 годзе.
могилы, в которой похоронено 27 воинов, которые погибли в 1944 году при освобождении деревни Кукличи, Рудни, близ лежащих деревень. Эта деревня Кукличи одна из 22 сожженных на территории нашего сельского совета района в годы Великой Отечественной войны. Но, слава богу, она восстановлена. Раньше здесь было правление колхоза «Рассвет», был свой ФАП, клуб. Теперь из инфраструктуры остался только магазин, так как численность населения уменьшается. У Куклічах нас чакае Зоя Івановна Васіліца, якой сповнілася 70 год гэтымі днямі. Яна актывістка клубнай работы. Заўсёды спяшаецца разам з мужам на мерапрыемствы, каб прыняць у іх актыўны удзел. Мы знаем, что 9 апреля вы праздновали свой 70-й день рождения. Красивый юбилей. От всей души, от нашего клуба и от всего коллектива работников культуры Свистовского района мы приехали. Понимаете? Поэтому всего самого-самого хорошего. Спасибо вам большое. Это от нашего клуба вам. Спасибо, все, будьте здоровы. Спасибо самому большое. Спасибо большое. Это наш скромный подарок. Спасибо, счастья вам. Поем все вместе. Я тебе день рождения, дорогие подарки дарить, но зато в эти ночи весенние я могу о любви говорить, но зато в эти ночи весенние я могу о любви говорить, я могу в ожидании свидания, когда трав простоят под окном, и в часы предрассветные ранние возвращаться с работы пешком. И в часы мы вам жадаем, когда ваших хатишки неведом днем рождения адвокат. И как было вам на общем веку, легко на сердце, тяжко в кошельку. Спасибо большое за такой праздник, что нам устроили. Мы, конечно, не ожидали. Это большая радость для нас. Я не знаю даже, как это еще назвать. Ну, короче, нам очень-очень приятно. Спасибо нашему клубу. Приятно нашему ханевическому клубу. Апошнім пунктам нашага семінару была брацкая магіла савецкіх воінаў, партызан і ахвяр у аграгарадку Ханявічы у вясковым скверы. Тут пахаваны 75 воінаў і 1 партызан, а таксама 22 мірныя жыхары вёскі, расстраляныя ў ліпені 1941 года.
будем долго задерживать. Мы вас очень рады всех видеть и приглашаем в наш уютный, теплый клуб. Уважаемые коллеги, милости просим. Дорожник, можно специально Да, мы чтобы были подсказаны. У мясцовым клубе былі падведзены вынікі семінару. Клубныя работнікі астатніх клубных устаноў падзяліліся таксама сваім вопытам, падрыхтаваўшы слушныя выступленні і відэафільмы. Шчыра дзякуем раённаму метадычнаму цэнтру за такую цудоўную арганізацыю семінару. Кожны з нас палажыў нешта новае, цікавае сваю скарбонку. І як я сказала раней, што зараз у прыярытэце культработнікаў мерапрыемствы, прысвечаныя перамозе ў Вялікай Айчыннай вайне. Перамозе, якая была дасягнута цаною велізорных затрат. І мы робім усё, каб кожны з загінуўшых заўсёды жыў у нашых сэрцах. Подвиг салдата, подвиг працаўнікоў тылу, подвиг дзяцей. Мы ж з вамі сустрэлі 80-ю пераможную вясну. Няхай жа заўсёды будзе бясхмарным і блакітным неба над нашай галавой. А я развітваюся з вами, жадаю вам цёплых, спрыяльных дзянёчкаў. Подписывайтеся на канал. З любов'ю до вас, Марія Самлевич. Печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропал. Это праздник синою на висках, это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропал. Это праздник синою на висках, это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Этот день
День Победы.